За мінулы год юнакі і дзяўчаты абласной арганізацыі БРСМ запланавалі і правялі больш за 1500 розных мерапрыемстваў. А гэта значыць кожныя 3 дні. Да таго ж па выніках 3-го працоўнага семестра у складзе 284 студэнцкіх атрадаў працавалі 3403 чалавекі. У параўнанні з 2018-м гэта лічба павялічылася амаль напалову. В 2020 году мы хотим, может быть, немножко уйти от такого массового проведения различных мероприятий, чтобы действительно мероприятия были конкретно проработаны, они были интересны молодежи и исходили от молодежи, потому что молодежь должна быть услышана, и такие мероприятия, я думаю, они найдут и отклик у молодежи. Валанцёрскі рух в области «Добрае сэрца» налічвае 3124 добраахвотнікаў. Сваю дзейнасць яны ажыццяўляюць у складзе 189 атрадаў. А вось маладзёжныя атрады аховы правапарадку, якія таксама каардынуе абласная арганізацыя БРСМ, за мінулы год налічылі 2220 чалавек. Адзначылі на пленуме і нявырашаныя пытанні. У прыватнасці ёсць праблемы са зменай кадраў. А аснова маладзёжнай арганізацыі – гэта чалавечы патэнцыял, выяўленне будучых лідараў і кіраўнікоў. Таму ў планах вучоба для сакратароў і шмат іншага. Мы должны поучаствовать, конечно же, и в выбранной кампании, которая запланирована в 2020 году. Я говорю, провести те мероприятия, которые запланированы по волонтерскому движению, чтобы каждый активист нашей организации, если он занимается этим направлением, чтобы он себя ассоциировал с организацией и был благодарен ей, скажем так. Потому что порой некоторые ребята пользуются благами организации, участвуют в наших проектах, но чуть-чуть молчат про нее. И мы всегда боремся в интернетах с какими-то хейтерами, которые сидят дома и ничего не делают. Абмеркаваць надзённыя пытанні на пленуме сабраліся таксама прадстаўнікі выканаўчай улады грамадскіх аб'яднанняў і сакратары раённых камітэтаў абласной арганізацыі Саюза моладзі. Я считаю, что районная организация сработала очень достойно. Мы занимали места и на областном уровне, и на районном уровне. Было очень много конкурсов, которые пользуются популярностью. Я думаю, что мы будем продолжать традиции, конечно, добавлять новые проекты. Шмат задач і мэт стаіць у Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі на гэты год. І ўжо сёння ад моладзі заходзіць шмат ініцыятыў і прапаноў наконт новых праектаў. Анастасія Цыкун, Юрый Плінта, тэлерадыёкампанія «Брэст».